Вясна – час навядзення парадку і добраўпарадкавання пасля зімовага перыяду. Вуліцы і двары, скверы і паркі – усюды павінна быць чысціня. Але абласны цэнтр не толькі чысты горад, але і зялёны. Зараз ужо высаджана больш за 10 тысяч дрэў. У планах азеляніць горад над Бухам яшчэ без малога 3 тысячамі. Нягледзячы на тое, што аб'ём працы па добраўпарадкаванні вялікі, ён выканальны. По наведению порядка, как инспекция, так и Центр гигиены и эпидемиологии, мы сейчас объезжаем территории города. Это и садовое товарищество, и гаражные кооперативы. Выдаются рекомендации и предписания именно этим субъектам хозяйствования. Почему? Потому что очень проблема большая именно садовых товариществ, прилегающих к ним территорий. Выдаем предписания как по заключению договоров на вывоз мусора, установки контейнеров. Да правядзення суботнікаў па уборцы тэрыторыі пустак будуць прыцягвацца прадпрыемствы і арганізацыі горада. Іх задача прыбраць усё ад смецця, добраўпарадкаваць газоны, кветнікі і шэраг іншага. У планах працоўнай акцыі і расчыстка стыхійных сметнікаў у прыдарожных лясах і прыбярэжнай зоне. Праца прадугледжана маштабная. Месячнік працягнецца да 15 красавіка.